У Мінску чакаюць прэзідэнта Узбекістану. Махляры запужваюць беларусаў следчым камітэтам. А ў Слоніме чарговы раз душаць пратэсты. Пра гэта і не толькі ў кароткім выданні навінаў серады 8 ліпеня на Белсаце. У Беларусь з афіцыйным візітам прыедзе прэзідэнт Узбекістану Шаўкат Мірзіёеў. 8-9 ліпеня ён правядзе перамовы з Александром Лукашэнкам. Яны абмяркуюць развіццё двухбаковай супрацы, у тым ліку вытворчай кааперацыі і супольныя праекты ў розных галінах. Паводле прэс-службы Лукашэнкі, па выніках сустрэчы плануецца падпісаць каля 20 дакументаў. Адным з галоўных зробіцца дэкларацыя аб стратэгічным партнёрстве паміж краінамі. Новая схема махляроў. Цяпер патэнцыйных ахвяраў спрабуюць увесці ў зман паведамленнямі ад імя нібыта кіраўніка следчага камітэту, распавядае прэсавая служба ведомства. Сутнасць так званай схемы «Фейк-босс» простая. Зламыснікі маскуюць аккаунт пад рэальнага кіраўніка нейкай сілавой, праваахоўнай ці правяральнай структуры, які нібыта перадае канфідэнцыйную інфармацыю о праблемах патэнцыйнай ахвяры махлярства. Пасля запужвання і псіхалагічнага апрацоўвання ў справу ўжо вступае так званы куратар, які ад імя гэтага самага кіраўніка абяцае развязаць усе праблемы. У СК зазначаюць, што любыя паведамленні ў месенджерах ад кіраўніка ці кіраўніка іншых ведомстваў – гэта выключна актыўнасць махляроў. Душыць пратэсты, збіваць і страляць у беларусаў цяпер трэнуюць нават звычайных работнікаў райаддзелу міліцыі. Фотасправаздачу з такіх трэнаванняў у Слоніме падзяліўся афіцыйны тэлеграм-аккаунт міліцыі Градзенскай вобласці. Праводзілі заняткі байцы, інструктары абласнога АМАПО, якія мадэлявалі сцэнарый разгортвання баявых шэрагаў і, цытата, даводзілі да аўтаматызму навыкі карыстання спецсродкамі пры супрадзеянні так званым масавым беспарадкам. Асобна зазначаецца, што падобныя трэнаванні з АМАПам у раённых аддзяленнях міліцыі цяпер сталіся рэгулярнай практыкаю. НАТО неабходная такая моцная краіна-саюзніца, як Украіна. Пра гэта ў сваім выступе ў Анкары заявіў Владзімір Зяленскі. Паводле украінскага лідара, Украіна мае унікальны досвед вайсковых дзеянняў, а таксама абаронныя магчымасці, якія могуць умацаваць альянс. У якасці прыкладу Зяленскі прывёў узровень перахопу сіламі абароны Украіны расійскіх дронаў тыпу «Шагат» на больш чым 90% і далёкабойныя ўдары па Расіі. Паводле агентства Reuters, падчас саміту краіны альянсу заявяць пра непахісную прыхільнасць прынцыпу калектыўнай абароны, згодна з якім напад на адну краіну-удзельніцу будзе уважацца нападам на ўсіх. Таксама сёлета краіны плануюць вылучыць вайсковую дапамогу Украіне ў памеры 70 мільярдаў еўраў і захаваць такі ж памер падтрымання на наступны год. Супраць апошняй пастановы выступіла Італія і Славаччына. Апроч таго, падчас саміту НАТО краіны альянсу пацвердзяць намер не дапусціць з'яўлення ў Ірану ядравай зброі. Абмяркоўваюць гэтымі днямі ў Анкары і Беларусь. Генеральны сакратар НАТО Марк Руте заявіў, што не варта быць наіўнымі ў дачыненні ролі, якую наша краіна адыгрывае ў вайне Расіі з Украіною. А прадстаўнік Літвы ў НАТО Дарус Яўнішкіс адзначыў, што літоўскі ўрад не разглядае Беларусь асобна ад Расіі, паколькі Мінск, цытата, цалкам залежыць ад расійскай энергіі, фінансаў і падтрымання. Гэтыя заявы ў эфіры студыі Белсат пракаментаваў дырэктар Українського інституту політики Руслан Бортнік. Ми чудово розуміємо, що Білорусь недостатньо суверенна і самостійна для того, щоб приймати багато рішень, що стосуються безпеки. І в якийсь момент вона може бути втягнута в війну, протистояння, навіть проти волі Лукашенка чи його оточення, для якого дійсно це втягнення в війну, це загроза втрати влади. Ми розуміємо, що Лукашенко не може бути вічно головою держави, ми всі люди, ми всі смертні. І ми розуміємо, що в певний час, якщо Росія прийме рішення, що їй потрібне посилення гібридного протистояння, їй потрібна додаткова загроза для тиску на НАТО, на країни Європи, то Білорусь може бути використана в цьому процесі. Уначы Расія зноў атакавала Кіеў ракетамі і беспілотнікамі. Папярэдне вядома пра адну загінулую асобу і некалькі пацярпелых. Паветраныя ўдары зазналі таксама Адэса і Харкаў. А ў самой краіне-агрэсарцы працягваюць палаць прадпрыемствы нафтапаліўнай інфраструктуры. Пад ударам беспілотнікаў збройных сілаў Украіны НПЗ ў Саратаве і адзін з самых буйных сучасных нафтаперапрацоўчых комплексаў краіны Таныка ў Ніжнякамску. Таксама атакі зазналі аэрадром у Воронежской области и российские танкеры у Азовском море.
США нанесли масштабные удары по портах и войсковых объектах Ирану. У Вашингтоне назвали такие дзені, цитата, «покаранием за атаки иранского боку на коммерційные танкеры у Хурмузской протоцы». Паводле цэнтральнага камандавання США амерыканскія вайскоўцы атакавалі больш за 80 цэляў. У тым ліку сістэмы супрацьпаветранай абароны, радыёлакацыйныя станцыі, супрацькарабельныя ракетныя комплексы і малыя баявыя катары. Адначасова Вашынгтон адклікаў ліцэнзію на продаж іранскай нафты, што ўжо выклікала рост коштаў сыравіны. У США называюць дзеянні Ірану у Хурмузскай протоцы непрымальнымі, якія парушаюць усе ранейшыя дамоўленасці, але заяўляюць пра гатовасць працягваць перамовы з Тэгеранам. Зборная Аргентыны і Швейцарыі зрабіліся апошнімі удзельнікамі 1/4 фіналу футбольнага чэмпіянату свету. У наступнай стадыі каманды згуляюць паміж сабою. Аргентына з легендарным Ліонелем Мессі на чале была ў кроку ад таго, каб услед за Крыштыану Роналду і Партугаліяй пакінуць турнір. Дзейныя чэмпіёны свету, падавалася, безнадзейна прайгравалі Егіпту 0-2, а сам Мессі не забіў пенальці. Але цягам апошніх 12 хвілінаў спачатку зраўнялі лік, а на другой кампенсаванай хвіліне Энсо Фернандес канчаткова дабіў фараону 3-2. Матч каманды Швейцарыі з колумбійцамі такім сюжэтам пахваліцца не мог. Каманды засяродзіліся на бяспецы ля сваіх брамак і амаль не генеравалі вострых момантаў. Асноўны і дададзены час так і скончыўся нулявой нічыёй. А ў серыі пенальці еўрапейцам пашчасціла болей. Сёння на турніры невялічкі перапынак, а ўжо заўтра мундыяль працягнецца першым чвэрцьфіналам Францыя-Марока. Пакуль зборныя каманды краінаў свету вызначаюць найлепшых на палях мундыялю, у клубным футболе ўжо пачаўся этап кваліфікацыі еўракубкаў. Першым з беларускіх клубах стартаваў барысаўскі «Батэ». У першым гасцявым матчы першага раунду кваліфікацыі лігі канферэнцыяў супернікам барысаўцаў сталіся гульцы Эльбасані з Албаніі. Гаспадары выйшлі наперад на самым завяршэнні першага тайму. Аднак у другой палове барысаўцам удалося аднавіць раўнавагу. На 67-й хвіліне голам адзначыўся 20гадовы Ягор Русакоў. 1-1. Матч у адказ пройдзе 16 ліпеня ў азербайджанскім горадзе Сумгаіт, паколькі ў дачыненні Беларусі працягваюць дзеяць абмежаванні УЕФА на правядзенне матчаў. Где-то пришлось терпеть, были моменты, ну и опять же мы свой момент дождались, реализовали, и подходы были хорошие. Ну, у соперника тоже они как бы были, в принципе, еще раз говорю, закономерный результат. Ужо сёння ў кваліфікацыі Лігі чэмпіёнаў прыме старт МЛ «Віцебск». Супернікам беларускага клубу стане універсітэата Краёва з Румыніі. А ў чацвер менская «Дынама» распачне адбор у лігу канферэнцыю, сустрэчаю з македонскім «Сіліксам». Дажджы, навальніцы і моцны вецер чакаюцца ў Беларусі найбліжэйшымі днямі. Праз нястойлівае надвор'е адразу ў 3 вобласцях краіны – Гарадзенскай, Берасцейскай і Менскай – абвешчаны памаранчавы ўзровень небяспекі. Паводле Белгідрамету тэмпература паветра ў розных рэгіёнах прагрэецца ад 13 да 22 градусаў цяпла. Парывы ветру дасягнуць 15-24 метраў за секунду. Дарэчы, праз моцны шторм у Беларусь не прыйдзе абяцаная другая хваля рэкорднай спёкі. Паводле сіноптыкаў, такая змена надвор'я абумоўленая цыклонам, што ідзе з поўдня Швецыі на краіны Балты. Міністэрства надзвычайных сітуацый папярэджвае пра імавернасць падзення дрэваў і абрушэння канструкцыяў, патапленне дамоў і участкаў дарог, пашкоджанне лінію сувязі і электраперадачаў. Калі для вас гэта бяспечна, стаўце лайк гэтаму відэа ці пакіньце каментар. Яшчэ больш навінаў можаце пачытаць на нашым сайце і ў сацыяльных сетках. А ўжо вечарам о 19 гадзіне выданне аб'ектыву і студыі «Белсат», у якім можна пабачыць шырэйшую інфармацыйную карціну дня. Заставайцеся з «Белсатам».